Субота, 18 ліпеня, 21 гадзіна ў Беларусі. Распачынаем аб'ектыў. З вами Віталь Бабін і на пачатак скарот галоўных навінаў з Беларусі і свету. Першы перадвыбарчы пікет Святланы Тихановской. Сотни людей и бел-червоно-белые стяги. Обязательно будем голосовать за Тихановскую. Она единый кандидат. Пойду наблюдателем на выборы. И я, честно говоря, ни минуты не сомневаюсь, что Тихановская победит. У Киеве узгадали Павла Шарамета. Медаль – это полная копия руки с фотографией Паши. Это именно его рука, и он с нами. И новый протест у российском Хабаровску. В конце концов, это наш край, это наш губернатор, и мы его никому не отдадим, товарищи. Першыя агітацыйныя пікеты ў межах выбарчай кампаніі і першыя сустрэчы з выбарцамі, што прайшлі ў Магілёве, Гомлі ды Менску. Якіх пераменаў жадаюць іхныя ўдзельнікі, які план прапаноўваюць ім кандыдаты на прэзідэнцтва? Александра Папко падрабязней. 3 чалавекі затрыманыя ў якасці падазраваных у гвалце ў дачыненні да міліцыянта. 22 асобы цягам выбарчай кампаніі прызнаныя палітвязнямі, не менш за 129 чалавек пакараныя сотнямі арышту. Аднак выбары працягваюцца. Першы перадвыбарчы пікет каманды Святланы Тихановской прайшоў ля Лядовага палацу ў Магілёве. Агітаваць тут абяцаюць штодзённа. Якую праграму прапаноўваюць выбарцам? Первое – это тотальное наблюдение за выборами. Второе – это чтобы всех политзаключенных освободили. Если Светлана Тихановская станет президентом, то она объявит перевыборы честные и открытые. На перадвыбарчы пікет Святланы Тихановской сабраліся больш за 300 чалавек. Якіх пераменаў яны чакаюць у краіне? Что у нас будут новые выборы, где народ сможет выбрать достойного человека, который будет проводить экономические реформы и будет развивать страну. Чтобы мои дети работали, имели достойную зарплату, чтобы не уезжали за границу, чтобы бабушки-пенсионеры не ходили за дешевыми товарами, в секонд-хенде не покупали одежду. Чтобы люди не боялись высказать свое мнение, это самое главное. Мы зажаты полностью. Посмотрите, как люди в Польше тоже живут, в Прибалтике живут. А как мы живем? У нас выбора нету. Что это такое? За 26 лет обещанки, все это 26 лет обещают. Ці маюць зарэгістраваныя кандыдаты шансы перамагчы аўтарытарны рэжым ці хаця б дамагчыся саступак? Калі выборы будуць фальсіфікаваныя і няма ніякіх сумненняў таго, што гэтыя выборы будуць фальсіфікаваныя, што людзей абурэнне гэтым фактам яно выштурхне іх на вуліцы. І вось што будзе далей, як эта сітуацыя будзе разгортвацца, складана ўявіць, бо шмат што будзе залежаць ад таго, як будуць весці сябе лідары гэтай выбарчай кампаніі. Паплечнікі Святланы Тихановскай аб'ядналіся са штабамі незарэгістраваных удзельнікаў кампаніі Віктара Бабарыкі ды Валера Цапкалы. Ці далучацца да іх іншыя кандыдаты? Я лічу, што трэба ісці партызанскім метадам, які для нас, беларусаў, больш уласцівы. Гэта азначае адзінства мэтаў, пэўная каардынацыя, але пакуль розныя цэнтры могуць самастойна рухацца ў сваіх накірунках, гэта значна лепей, бо гэта не дазваляе ўладзе аднім ударам знішчыць усіх. У Гомлі правесці перадвыбарчую сустрэчу улады дазволілі ў цэнтры інклюзіўнай культуры на ўскрайку гораду. Аднак арганізатар сустрэчы Владзімір Няпомняшчых прысутнічаць на ёй не змог. Яму патэлефанавалі з Раусу, сказалі, што ёсць пратакол, трэба прыйсці і падпісаць. Ён адмовіўся, і адпаведна сёння за паўгадзіны ці за 40 хвілін да сустрэчы яго затрымалі, адвезлі ў цэнтральны Раус. Наколькі разумею, пратакол так і не склалі, але тым не менш на сустрэчу арганізатар не потрапіў. Агітавалі на сустрэчы не за нейкага кандыдата, а супраць Александра Лукашэнкі. Одна жизнь. 26 лет. Просто куда-то. Я люблю своих детей. Я хочу, чтобы мои дети жили по-другому в Беларуси. Чувствуется, что в этом году для нас уже наступит совсем другая Беларусь у нас будет, совсем другая история. Ці ёсць у кандыдатаў план, каб гэтага дамагчыся? Тое, што сёння няма пэўнага яснага агучанага плану дзеянняў для канкрэтных людзей, ён шмат для каго з'яўляецца падставай для крытыкі таго, што абвяшчаюць пакуль што тыя кандыдаты, якія там былі зарэгістраваныя, тыя, хто аб'яднаўся. Я думаю, што трэба пакуль што сачыць за тым, што робіцца на палітычным полі, і мець розум.
Удзельнічаць у шоу пра крамлёўскіх марыянетак, якое складаецца з хлопчыкаў-спойлераў і дзяўчатак-рагатушак, дазволіць сабе не магу. Напісала на сваёй старонцы ў Фейсбуку Ганна Канапацкая. Яна адмовілася ад удзелу ў тэледэбатах у сувязі з тым, што удзельнічаць у іх не будзе Александр Лукашенко. Заўтра ўсе кандыдаты мусяць перадаць свае праграмы ў СМІ. Александр Попко, Белсад. Дэмакратычных выбараў патрабуе ўвесь беларускі свет. Вуліцамі еўрапейскіх гарадоў сёння прайшліся тысячы суайчыннікаў, якія жывуць за мяжою, але сэрцам адданыя радзіме. У сацыяльных сетках Белсад сабраў здымкі з акцыяў, а пачынаем з Берліну. Гэта было шэсце салідарнасці з некалькімі прыпынкамі, якое агулам доўжылася 3 гадзіны. Лявон Вольскі з дынаміку «Жыве Беларусь» з вуснаў удзельнікаў, а на большасці плакатаў крытыкаў у бок дзейнай улады ў Беларусі, патрабаванне вызваліць палітычных зняволеных і правядзенне дэмакратычных выбараў з удзелам Віктара Бабарыкі і Валерыя Цапкалы. А гэта прывітанне з Барселоны, прызнаным і яшчэ не палітычным зняволеным, якія атрымаюць паштоўкі з сонечнага гораду. Да беларусаў, якія вагаюцца застацца на канапе ці выйсці, заклік. Абсолютно відавочна, што калі не прыкладаць намаганняў, нічога само сабой не зменіцца, нічога само сабой не арганізуецца. Люди, которых бьют и пакуют в автозаке, страдают, потому что мы с вами молчим. Удзельнікі акцыі салідарнасці ў Каталуні заклікаюць далучыцца да абароны незалежнасці беларусаў, правы выбару і годнай будучыні. У цэнтры ўвагі пратэстоўцы атрымалі карціну «Беларускія метамарфозы» з выяваю Прусака. У тэлеграм-канале «Мая краіна Беларусь» беларусы ў Талліне з партрэтамі сімвалаў змагання за будучыню без Лукашэнкі, банерамі 97% і заклікамі трываць. Акцыі пад бел-чырвона-белымі сцягамі пабачылі таксама ў сталіцы Украіны, а таксама ў шэрагу польскіх гарадоў. Больш, чым учора, але менш, чым пазаўчора. Паводле Міністэрства аховы здароўя за апошнія сотні каранавірус у Беларусі дыягнаставалі ў 171 чалавека. 4 асобы памерлі, а за ўвесь час зафіксавалі амаль 500 смерцяў ад COVID-19. А як выглядае сітуацыя з каранавірусам у свеце? Пра гэта ды і іншыя падзеі замежжа Вольга Старасціна. Індыя заняла 3-е месца ў рэйтынгу заражаных коронавірусам. Там зарэгістравалі больш за 1 мільён выпадкаў інфікавання і больш за 25 тысяч смерцяў ад COVID-19. Лідаруюць па-ранейшаму Злучаныя Штаты і Бразілія. У ЗША больш за 3,5 мільёна інфікаваных. Пры гэтым краіна пабіла сумны рэкорд. Больш за 77 тысячаў новых выпадкаў за апошнія сотні. Бразілія займае 2-е месца ў свеце паводле колькасці заражаных. Тут зафіксавалі больш за 2 мільёны выпадкаў. Паводле Сусветнай арганізацыі здароўя каронавірус зазналі больш за 13,5 мільёнаў чалавек. Ён стаў прычынай амаль 600 тысяч смерцяў. Не запалохалі ні штрафамі, ні арыштамі, ні каронавірусам. У Хабаровску на мітынг пратэсту сабралася рэкордная для гораду колькасць жыхароў. 50 тысячаў чалавек патрабавалі вызваліць арыштаванага губернатара. Я родился здесь, я здесь вырос, и я никуда не хочу уезжать. Я хочу, чтобы мои дети здесь родились, пошли на приличную работу и стали людьми. Они уезжали куда-нибудь за границу или в Москву. В конце концов, это наш край. Это наш губернатор, и мы его никому не отдадим, товарищи. Сергея Фургала затрымалі 9 ліпеня, абвінаваціўшы ў арганізацыі забойства 2 бізнэсоўцаў і замаху на забойства прадпрымальніка, здзейсненых у 2004-2005 годах. Ён не прызнаў сябе вінаватым. Паводле адваката, у справе няма доказаў. Пераслед губернатара выклікаў шматтысячныя мітынгі ў ягонае падтрыманне. І зноў гарыць французскі гатычны сабор. Гэтым разам у горадзе Нант. Буйны пажар знішчыў вітражы ды разбурыў арган 15 стагоддзя. Цяпер мы усталёўваем кантроль над агнём. Я хацеў бы падкрэсліць, што наша сітуацыя не падобная да пажару Нотр-Дам-де-Пары. Праз некалькі гадзінаў пажарнікам удалося авалодаць сітуацыяй. Пракурор П'ер Сен паведаміў, што зафіксавалі адразу 3 асяродкі загарання. Таму ўлады разглядаюць версію падпалу. Жыхары гораду з болем глядзяць на пашкоджаную полымем святыню. А 7:30 раніцы зазванілі званочкі. Я не звярнуў увагі, бо быў у сябе на складзе. Праз 10 хвілінаў я пачуў, што прыбылі пажарнікі. Выйшаў і ўбачыў сабор у агні. Я побач з саборам кожную раніцу, у нас слёзы на вачах.
Гэта не першая бяда, якая здарылася з гатычным саборам. Ён быў часткова разбураны падчас апошняй вайны, а ў 72-м годзе полымя знішчыла дах. Але кожны раз французы аднаўлялі архітэктурную перліну. Вольга Старасціна, Белсат. Калісьці тут любіў бегаць Павел Шарамет. Сёння на Труханавым востраве ў Кіеве 10-кіламетровы забег зладзілі ягоныя калегі. Марафон памяці вядомага журналіста, забітага амаль 4 гады таму ва ўкраінскай сталіцы, зарганізавалі сябры выдання «Украінская праўда». Мы назвали этот забег «Павел Forever 2020». И еще такой вот хэштег, знаете, «Прорвемся». Это его был любимый такой вот лозунг, что когда в самые трудные моменты он всегда говорил «прорвемся». А ничто так, наверное, не сближает людей, как совместная пробежка, совместное позитивное настроение, пробежаться, вспомнить Павла, поговорить о нем. Забег был организован в честь нашего товарища и друга в память Павла Шеремета. Цель организовать устройство мемориала, и этим событием мы хотели почтить его память. Следствие, которое проведено, то, что я читаю, то, что я вижу, многих вещей не знаю, оно, конечно, не дает все те ответы, которые мы хотели получить. Оно не дает определенности, оно оставляет огромное количество вопросов, огромное количество сомнений, которые в этом деле очень не хотелось бы, чтобы было. Жизнь продолжается, несмотря ни на что, и думаю, Павел был бы рад. Я думаю, что ему то, что мы сделали, нравится, это точно. И медаль это нравится. Кстати, хотела сказать, что медаль это полная копия руки с фотографии Паши. Это именно его рука, и он с нами. Напэўна, у кожнага з вас ёсць прывезеныя з-за мяжы сувеніры, якія вы купілі на тамтэйшых барахолках. Ёсць такое месца і ў беларускай сталіцы. Што там можна набыць, да і па якіх коштах, распавядзе Наста Каханович. Вялікая гарадская барахолка праз каранавірус апынулася не такой вялікай. Кірмаш ужываных рэчаў размясціўся ў краме буржуазнай каштоўнасці. Хадземце зірнем, што па чым прадаецца на барахолцы. Все красиво, сюда посмотрели, сфотографировали все, конечно. Ну, пленку только надо ставить, и все. И кольки коштует? 20 рублей. Барахолка становится действительно популярным проектом, и мы видим, насколько людям это интересно. Они приходят, они интересуются, они покупают. И, в общем-то, все очень так открыты к мероприятию. Мы сделали мероприятие, которое сами хотели видеть у нас в городе. Пацёртыя в Европе даражэй можа каштаваць, чым новае, тому што вось гэта пацёртасць, яна дадае, харызмы нейкай. Расскажите, что вы набыли? Мы набыли, матрешку купили, понравилось. Вроде белорусского производства, что удивило. И хорошего качества, даже не хуже, чем российские. Это немецкий подсвечник. Хочу постепенно украшать свой дом. И мне нравятся старинные такие вещи. Они какую-то несут определенную энергию. Арганізатары таксама заахвочваюць удзельнічаць у якасці прадаўца. Гэта выдатная магчымасць разгрузіць сваю шафу і трошачкі падзарабіць. Сталічная барахолка працягне працу і ў нядзелю. Наста Каханович, Белсат. На гэтым ставім кропку ў нашым выданні. Зазірайце таксама на нашу інтэрнэт-старонку, а я з вамі развітваюся, але толькі да заўтра.